Удел у сёлетнім рыцарскім турніры ў Лідскім замку прынялі каля 40 рыцараў. Яны паказалі індывідуальныя баі, турнір пяцёрак і бугурты, калі рыцары ішлі сцяна на сцяну. У гэты дзень была праведзена рэканструкцыя падання аб штурме замка. Для гэтай бітвы арганізатары загадзя будавалі мантэліты. Дзейства на рысталішчы выклікала захапленне, тым больш што сярод ваяроў была і дзяўчына, прадстаўніца клуба гістарычнай рэканструкцыі «Люцэрн» з Мінска, якая перамагла ў складаным нават для юнакоў бугурце ваўчарня або ўсе супраць усіх. Уражвалі лоўкасць і смеласць рыцараў, іх выдатнае валоданне рознымі відамі сярэднявечнай зброі. Гук сталі прымушаў забыць, што зараз 21-е стагоддзе пераносіў часы вялікага княства літоўскага. Мінск, Гродна, Магілёў, Баранавічы, Слонім, Вілейка, Ляхавічы, Навагрудак. Сёлета згоду на ўдзел у рыцарскім турніры ў Лідскім замку далі прадстаўнікі гістарычных клубаў з розных рэгіёнаў Беларусі. Адны прыехалі сюды ўпершыню, а другія, такіх было больш, ужо не раз выходзілі на рысталішча ў Лідзе. Вілейскі ваярскі гістарычны клуб «Паходня» займаецца рэканструкцыяй вайсковай гісторыі вялікага княства літоўскага 14-го пачатку 15-го стагоддзя. Ён пастаянны ўдзельнік розных рыцарскіх турніраў. У Лідскім замку ўпершыню выступіў год таму. Члены клуба кажуць, адчулі тады ў сценах крэпасці такую энергетыку, што не маглі не прыехаць сюды зноў. Мінулым годзе мы ўпершыню прыехалі да вас у Ліду на турнір месць Лідскага замка. Атрымалі вельмі шмат прыемных уражанняў, удзельнічалі ўсіх груповых намінацыях. І ось сёлета таксама вырашылі зноў прыехаць да вас у Ліду, таму што тут сапраўды вельмі прыемны горад, велічны замак, вельмі прыемная атмасфера аўтэнтычная. Спадзяюся, што гэта будзе наш не апошні прыезд да вас. І сёлета таксама будзем удзельнічаць ва ўсіх груповых намінацыях вашага фестывалю. З кім хацелася б у першую чаргу сустрэцца на пляцоўцы? Ну, сюды прыехала шмат рыцарскіх клубаў, гэта нашы знаёмыя. Ось, ну, будзем сустракацца з усімі супернікамі, якія будуць выходзіць змагацца супраць нас, гэта і кантон Цюрых, і клуб «Белы тур». Пра асаблівую атмасферу Лідскага замка гаварылі ўдзельнікі гродзенскага клуба сярэднявечнай культуры «Дружына Патрыка». Яны займаюцца ўзнаўленнем быту, адзення і ваенных традыцый вялікага княства літоўскага. У Ліду прыехалі ў турніры паўдзельнічаць і культуру сярэднявечча паказаць. Мы создаём культуру і быт сярэднявековья Европы, вялікага княства літоўскага перыяда 13-15 веков. Ну, это включает в себя и изготовление костюмов своими руками, все из натуральных тканей. Ездим на фестивали разнообразные, доспехи делаем, участвуем в турнирах. Средневековые танцы, стрельба из лука, ну все, что возможно, что можем охватить. Ребята представят сегодня средневековые танцы, показательные выступления, мастер-классы для всех желающих. А я буду участвовать в турнире на полуторах мячах. Ні адзін рыцарскі турнір у Лідскім замку не абыходзіўся без сярэднявечнай музыкі і танцаў. Сёлета таксама былі запрошаны такія гурты. Мы гурт сярэднявечнай музыкі «Лід і Талер», і сёння мы прывезлі сюды шмат разнастайнай цікавай сярэднявечнай музыкі. І вясёлай, і трошку сумотнай, і баявой, і танцавальнай. Вось, удзельнічаць мы будзем як у адкрыцці, так і будзем граць пад сярэднявечныя баі рыцараў. Ну, у канцы бліжэй да вечара дадзім невялічкі канцэрт. Выступленне гурту «Лід і Талер» дало магчымасць атрымаць асалоду ад гучання розных музычных інструментаў, якія злучаюцца ў адно, а магчыма для кагосьці нават адкрыла і новы напрамак у музыцы. Кіраўнік калектыву адзначае, яго артысты з катэгорыі тых людзей, якія нарадзіліся не ў свой час, бо ім больш па душы не сучаснасць, а сярэднявечча. Каб крышачку гадоў на 500 таму назад было б класненька. Але ў нашым гурце ёсць як кансерваторскія музыкі, так і аўтамеханікі, інструктары верхавой езды і розныя людзі. Але аб'ядноўвае нас жаданне вандраваць, граць сваю музыку і сярэднявечча. Да сярэднявечных танцаў далучылі гледачоў удзельніцы сталічнага тэатра гістарычнага танца «Фламея». У Лідскім замку яны ўжо неяк выступалі і памятаюць яго энергетыку, таму і прынялі прапанову прыехаць і паказаць сваю творчасць зноў. Наш танцавальны гурт займаецца рэканструкцыяй і пастаноўкай розных сярэднявечных танцаў, пастановак розных. Сёння мы будзем танчыць як рэнесанс, так і народныя танцы. Гэта каля 16 века штосьці. Калі без музычных і танцавальных калектываў не абыходзіцца ні адзін рыцарскі турнір у Лідскім замку, то вулічны тэатр «Вір» у ліку яго ўдзельнікаў быў упершыню. Вечарам ён паказаў фаер-спектакль, а днём гледачы ўбачылі спектакль «Карабель дурняў», у якім удзельнічалі хадулісты. У спектаклі тэатра «Вір» былі танцавальныя акрабатычныя нумары. Артысты прымушалі гледачоў і усміхацца, бо месцамі выступлення было з элементамі гумару. Лідская студыя «Агню жара» падрыхтавала дзве вогнена-піратэхнічныя праграмы. Адну для адкрыцця, другую для закрыцця свята.
Падчас кожнага выступлення артысты студыі «Агню» адчувалі гледача. Яны паказвалі ўсё сваё майстэрства, а публіка не сквапілася на аплодисменты. Аддача зрителя, ну, она всегда видна в процессе шоу, когда ты делишься со зрителем своей энергией, а он в ответ аплодисментами помогает тебе как-то настраиваться на позитивный лад. Нягледзячы на тое, што сярод удзельнікаў сёлетняга рыцарскага турніру не было конных рыцараў, уражанні ён пакінуў не менш яскравыя. Ды і колькасць гледачоў пацвярджае інтарэс да такога мерапрыемства. Тры прадстаўленні наведалі каля 3000 чалавек. Потрясающе, особенно рыцарский турнир очень впечатлил. Это действия такие непредсказуемые, очень здорово они дерутся. Сами даже доспехи, это, я думаю, что это, наверное, сделано вручную, все на заказ, я не знаю. Но очень как бы впечатляет, очень здорово. Рыцари понравились очень. Понравился нам Кшистов очень и Кирилл. Турнир классный, на самом деле, не первый год. В минулом годе классные были вершники тут были. Ну, это так само не больше. Добре, что меняется программа, что все каждый раз что-то новенькое. Мы вообще из Прибалки, мы из Латвии сами приехали в гости сюда принять турнир. Выходили корейские. Да, и вообще все понравилось. И Белоруссии понравилось. Мы сегодня были в Мирском замке. Все очень понравилось. И вообще, вот так. Организатор рыцарского турниру, коллектив Лицкого районного центра культуры и народной творчести, уже продумывая программу наступного такого мероприемства. Кто станет его удельниками, покуль не вырашено, а лишь однозначно. Гэта будуць клубы і калектывы, якія не расчаруюць гледачоў.